Шановныя сябры, мы сёння працягваем гісторыю шляхецкага роду слізняў. І перад намі частка, у якой мінулае і сучаснасць асабліва востра пераклікаюцца. У трэцяй частцы нашага апавядання мы звяртаемся да Атона слізня, унука таго самага Атона, аб якім ішла гаворка ў першай частцы. Яго жыццё звязала родавы маёнтак у Друскаўшчыне з культурнай прасторай Еўропы. Ён стаў адным са стваральнікам і першым дырэктарам музея Мікалая Каперніка ў Фрамборку. Чалавекам, які ўмеў разглядзець каштоўнасць у кожным дакуменце, кожным артэфакце, кожным следзе мінулай эпохі. Атон Слізень – захавальнік культурнай спадчыны, чый уласны лёс растварыўся у той памяці, якую ён імкнуўся зберагчы. Менавіта гэты чалавек аказаўся апошнім уладальнікам маёнтка ў Друцкаўшчыне. Сёння на месцы сядзібы стаяць два аднатыпныя саўгасныя дамы, а памяць аб тых, хто жыў тут стагоддзямі, захоўваюць толькі старыя могілкі і паўразбураная капліца. Подписывайтесь на канал Вольга Яноўская, спасылка на наш канал будзе ў апісанні да гэтага відэа. Ставьте падабайкі і пакідайце каментары. Мы абавязкова адкажам на ваши каментары. Добрый день, шановные сябры. Сегодня мы заканчиваем размову нашу про шляхецкі род слізняў. И поговорим мы сегодня про унука Атона Слізня. Его так само звали Атон. Его годы жыцця 1892-1985. Это вядомый был музейный работник, дзеяч культуры. Нарадзіўся ён, Атон нарадзіўся 4 снежня 1892 года у Варшаве у сям'і Яна Томаша Слізня і Элеаноры Куніцкай. У 1910 годзе Атон Слізень скончыў гімназію ў Вільні, а затым трохгадовы сельскагаспадарчы каледж пры Ягелонскім універсітэце ў Кракаве ў 1913 годзе скончыў. У 1916 годзе быў прызваны ў расійскую армію, бо вайна пачалася, як ведаем, Першая мировая, і служыў лейтенантам у артылерыі. Пасля дэмабілізацыі жыў у Новай Польшчы, апынуўся у 1920 году, паступіў на архітэктурны факультэт Варшаўскага політэхнічнага універсітэта, дзе атрымаў ступень бакалаўра. Пасля смерці бацькоў у 1924 годзе Атон Слізень пераехаў у спадчынны маёнтак Друцкаўшчына, у якім гаспадарыў да пачатка Другой сусветнай вайны. У 1932 годзе ён ажаніўся з Ірынай Рудутоўскай, і у іх нарадзілася двое дзяцей – Варвара, Барбара і Ян. Пасля 17 верасня 1939 года Чырвоная армія вызваліла Заходнюю Беларусь. Атон і Ірына з'ехалі ў Польшчу. І падчас уже Другой сусветнай вайны Атон Слізень жыў на тэрыторыі Польшчы і працаваў у арганізацыі Польскага Чырвонага крыжа і ў Цэнтральнай радзе дабрабыта. Пасля вайны вядомы польскі мастацтвазнаўца Станіслав Лоренц прапанаваў Атону Слізню узначаліць музей Каперніка у Фрамборку. Музей гэты быў адкрыты для публікі у верасні 1948 года. Пачатак працы ў музеі быў вельмі цяжкім. Не хапала рэсурсаў, зімой музей не атапліваўся. Усю дакументацыю Атон Слізень вёў уласнаручна. Запаўняў нават інвентарызацыйную кнігу, куды запісваліся ўсе новыя паступленні. У 1951 годзе Атон прадставіў уладам праграму рэканструкцыі
Фромберга до 410-й годовины со дня смерти Коперника и настаивал на установке помников астрономам. Однако у 1952 году летом его звольнили по политичных мотивах. Тем не менш, праз некалькі гадоў Антон Слізень вярнуўся на пасаду дырэктара музея Мікалая Каперніка ў Фромберку. Ён уже не абмяжоўваўся адміністрацыйнай працай, ён актыўна займаўся даследаваннямі і папулярызацыяй спадчыны Каперніка. У 1961 году выйшаў даведнік па музейных набытках з прадмовай Антона Слізня. Па яго ініцыятыве ў 1965 году пачаліся навуковыя публікацыі, так званыя фромбергскія каментары. Нягледзячы на ўзрост, у 1964 годзе Антон Слізень скончыў гістарычны факультэт універсітэта Мікалая Каперніка ў Торуне і таксама прайшоў спецыяльны курс для музейных супрацоўнікаў. Пасля выхаду на пенсію у 1966 годзе Антон Слізень займаўся жывапісам. У 1978 годзе адбылася выстава яго акварэляў «Календар у акварелях Антона Слізня». Апошнім публічным мерапрыемствам, у якім ён удзельнічаў, стала адкрыццё выставы «Ян Гевеліуш» у 1984 годзе. Памёр ён у лютым 1985 года у горадзе Сопат і быў пахаваны у Фромберку побач з жонкай. Антон Слізень быў удастоены мноства ўзнагарод, у тым ліку залатога знака за абарону помнікаў, а таксама атрымаў званне ганаровага грамадзяніна Фромберка. У знак прызнання яго заслуг адна з вуліц Фромберку была названа іменем Антона Слізня. І ў 2006 годзе гэтую падзею адзначылі ў урачыстай цырымоніі. Ну, на гэтым, можна сказаць, і скончылася 100-гадовая гісторыя шляхецкага рода Слізняў у Друцкаўшчыне. Гэты Антон быў вымушаны з'ехаць з свайго родавага маёнтка і больш сюды не вярнуўся. Дом, дзе захоўваліся сямейныя архівы, карціны і іншыя памяткі аб продках, пасля вайны стаў камунальным жыллём, а потым згарэў у 2000 году. Ну, пра гэта мы казалі ў лекцыі пра Друцкаўшчыну. Толькі старыя могілкі, помнікі на магілах, капліца захоўваюць сляды тых, хто жыў некалі ў Друцкаўшчыне, змагаўся за свабоду і верыў у сваё права на годнасць. І здаецца, што зямля яшчэ ўсё чакае, калі нехто ўспомніць пра тых, чые імёны яна насіла стагоддзямі. І тут мы бачым, у якім выглядзе зараз капліца-пахавальня ў Друцкаўшчыне. Там паодаль троху такі помнік крывы крыж, гэта бацьку Антона Слізня, які быў апошнім уладальнікам Друцкаўшчыны. Як яго? Ян Томаш. Яну Томашу. У 1860 годзе яго год нараджэння. І больш памяці няма. Ну, пакуль няма, да. Шчыра дзякуем нашаму навуковаму кансультанту Міхалу Несцяровічу, нашым валанцёрам Анатолію С., Міхаілу Р. і іншым за пошук цікавых матэрыялаў па гісторыі шляхецкага рода Слізняў. Мы гэта гісторыка-культурная грамадская ініцыятыва «Беларусь скрыжавання часоў». Мы запрашаем усіх аматараў гісторыі Беларусі далучыцца да нашай каманды, каб разам адкрываць, захоўваць і папулярызаваць нашу спадчыну. Тут вы бачыце спасылку на наш сайт, забытыя старонкі гісторыі.
Дзякуем, шаноўныя сябры, усім за ўвагу. Да новых сустрэч!